Ты спачын знайшла ў палестінскім краі. Журба аліў злятае з твайго чала. Твае малітвы памятае вечная зямля святая. На берагах Дзвіны і Палаты, у Полацку або ў адной з блізкіх княжных вотчын прыйшла на свет дзяўчынка, якой наканавана было далучыць да свайго імя назву роднага горада і назаўсёды застацца ў гісторыі і ў памяці беларускага народа. Імя яе Ефрасінні. Радзіма Ефрасінні – Полацкае княства, якім 2,5 стагоддзі кіравала самастойная дынастыя Рагвалодавічаў або Ізяславічаў. Пра міжнародны аўтарытэт полацкай зямлі кажа сваяцтва Рагвалодавічаў з домам візантыйскіх імператараў Комнінаў. Палітычным і эканамічным сэрцам княства, што стала гістарычнай прарадзімай беларусаў, быў Полацк, адзін з самых старажытных славянскіх гарадоў. Будучая святая нарадзілася ў сям'і князя Святаслава Георгія, малодшага сына Усяслава Чарадзея. Назвалі яе старажытным крывіцкім імем Працлава. Вучылася Працлава або ў школе пры Сафійскім саборы, або дома пры княжым двары, гэта больш верагодна. Ад настаўнікаў з жыццяпісаў святых дзяўчынка атрымлівала і звесткі пра манастырскія статуты і звычаі. Яна мела доступ да самых розных кніг, чытала і зборнікі з афарызмамі і выслоўямі, а таксама перакладзены з грэцкай мовы раман аб подзвігах Александра Македонскага, Александрыі. Ад сваёй маці, княгіні Сафіі, яна чула казкі, замовы, заклёны, абрадавыя песні. Працлава была вельмі прыгожай і адукаванай. Калі князёўне споўнілася 12 гадоў, бацькі вырашылі аддаць яе замуж, але лёс распарадзіўся інакш. Працлава прыходзіць у манастыр. Нягледзячы на пратэст бацькоў, яна таемна прымае постры, ахвяруючы сябе Хрысту. Гэта было вельмі цяжкае выпрабаванне хрыстовай нявесты, але яна пераканала бацькоў у слушнасці свайго выбару. Іх дачка аддала ўсю сябе Господу. Атрымаўшы дазвол ад полацкага епіскапа Іллі пасяліцца ў Сафійскім саборы, Ефрасіння пачала пісаць кнігі. У той час кнігі пісалі на пергамене. Перапісванне кніг было нялёгкаю фізічнаю працай. Тагачасны перапісчык часта пісаў не на стале, а на далоні левай рукі, якую падпіраў локцем аб калена. Гэтай працаю займаліся амаль выключна мужчыны. За гэту справу ўзялася маладая жанчына. Яе кнігі ішлі на продаж, а атрыманыя грошы раздавалі бедным. Апрача гэтага Ефрасіння пісала ўласныя творы, малітвы, казанні, перакладала з грэцкай і лацінскай моў. Не пазней 1128 года паблізу Полацка Ефрасіння заснавала жаночы манастыр, а пазней яшчэ адзін, мужчынскі. Пад яе кіраўніцтвам у гэтых манастырах дзейнічалі майстэрні па перапісванні кніг, скрыпторыі. У Полацкім княстве і да Ефрасінні існавалі школы, дзе вучылі чытанню, пісьму, цыфіры і царкоўным спевам. Дзякуючы рупнасці Ефрасінні, значна пашырыліся межы звычайнай навучальнай праграмы. Апрача царкоўнаславянскай, юныя палачане вучылі грэцкую і лацінскую мовы, атрымлівалі звесткі па прыродазнаўстве, рыторыцы, медыцыне, гісторыі. Князёўна ігумення клапацілася, каб вучні манастырскіх школ разам з граматаю навучыліся чысціні душэўнай і цялеснаму супакаенню. Яна нястомна збірала вакол сябе таленавітых людзей, стала нашай першай мецэнаткай. Па заказу Ефрасінні дойлід Іаан пабудаваў сусветна вядомую царкву Спаса, якая лічыцца дасканалым узорам полацкай архітэктурнай школы. Каб аздобіць полацкія храмы абразамі, Ефрасіння стварыла іканапісную майстэрню. Ігумення спрыяла стварэнню ўнікальных фрэскавых размалёвак Спасаўскага храма. Творчая натура падвіжніцы праяўлялася ва ўсім, што яна рабіла. Яна запрасіла мастакоў, якія распісалі сцены храма біблейскімі сюжэтамі, выявамі святых. На хорах у асобнай келлі, прызначанай для самой прападобнай, таксама быў выкананы найбагацейшы роспіс.
Асобнае месца ў храме было адведзена для ўнікальнага напрастольнага крыжа, які Ефрасіння заказала для свайго храма лепшаму ювеліру Кіеўскай Русі Лазару Богушу. Памочніцамі ў шматлікіх клопатах Ефрасінні сталі яе сёстры, родная Гардзіслава і стрыечная Звініслава. Менавіта Звініславу полацкая ігумення абрала спадарожніцай, выпраўляючыся ў канцы зямнога шляху ў Єрусалім. Там Ефрасіння атрымала аўдыенцыю ў патрыярха Лукі, але знясіленая падарожжам захварэла і памерла. Пахавана ў манастыры святога Феадосія, што непадалёку ад Єрусаліма. У 1187 годзе перапахавана ў Феадосіеву пячору Кіеўскай лаўры, а ў 1910 годзе ў Полацк. Пасля смерці Ефрасінні яе родная сестра Евдакія Гардзіслава сама заняла месца ігуменні Спасаўскага манастыра і працягвала асветніцкую дзейнасць старэйшай сястры. Асноўная крыніца біяграфічных даных пра асветніцу – яе жыццяпіс, складзены ў канцы 12 стагоддзя невядомым аўтарам. Ім мог быць манах або ігумен аднаго з полацкіх манастыроў. А можа, ён быў яе вучнем і таму так падрабязна расказаў, што маці ігумення часта сама вяла ўрокі ў манастырскіх школах і вучыла голасу ціхмянаму, слову дабрачыннаму, ядзенню і піццю маўкліваму, пры старэйшых маўчаць, мудрых слухаць, да старэйшых пакоры, да родных і меншых, любові некрывадушнай, мала казаць, а болей разумець. І гэта ў 12 стагоддзі. Манахаў вучылі добрым паводзінам. Жыццяпіс Ефрасінні Полацкай дайшоў да нас у 6 рэдакцыях, прадстаўленых больш як сотняй спісаў. У фондах Цэнтральнай навуковай бібліятэкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі захоўваецца некалькі друкаваных варыянтаў жыццяпісу, перавыданні больш позніх часоў. Сярод іх выданне пад рэдакцыяй вядомага беларускага гісторыка Алексея Сапунова. Аўтар твораў па гісторыі і этнаграфіі Віцебшчыны, удзельнік стварэння Віцебскага царкоўна-археалагічнага музея, у 1888 годзе надрукаваў у адным томе тры варыянты жыццяпісу. Адзін яго асобнік падараваны бібліятэцы Віцебскай вучонай архіўнай камісіі, аб чым сведчыць яго аўтограф на вокладцы кнігі. На другім асобніку гэтага ж выдання рукапісныя заўвагі Сапунова адносна надпісаў на крыжы Ефрасінні Полацкай. Сярод сучасных даследчыкаў жыцця Ефрасінні Полацкай працы Уладзіміра Арлова, Алеся Марціновіча, Алексея Мельнікава, архімандрыта Льва Гарошкі. Запісаннем духоўных подвігаў святой, а таксама з паэтычнымі і музычнымі творамі, прысвечанымі знакамітай палачанцы, можна пазнаёміцца ў кнігах аўтараў, якія вершам апавялі пра яе жыццё. Ты спачын знайшла ў палестінскім краі, журба аліў злятае з твайго чала, твае малітвы памятае вечная зямля святая. Занімаецца дзень манастыр над рекой, заходи, путь открыт, вот отверст, а на сердце такой почивает покой, что я вижу за тысячи верст, как лампады горят и горят в алтаре, телом здесь, а душой в небесе.